20 мая маладзечынскі мытны пост адзначае чарговую гадавіну з дня ўтварэння – 33 гады. Яго гісторыя пачалася ў 92 годзе. Тады гэта быў усяго адзін аддзел, у якім афармляліся тавары, якія перамяшчаліся праз мяжу нашай краіны чыгуначным транспартам. У тым жа годзе быў створаны другі аддзел, супрацоўнікі якога ажыццяўлялі мытныя аперацыі, звязаныя з перамяшчэннем тавараў аўтамабільным транспартам. У 93-м з'явіўся трэці аддзел для мытнага афармлення ў дачыненні да суб'ектаў сельскагаспадарчай дзейнасці. Цяпер у структуру падраздзялення ўваходзяць 4 аддзелы мытных аперацый і кантролю. З 2019 года у адпаведнасці з указам прэзідэнта на службовых асоб маладзечынскага мытнага поста ускладзены асобныя функцыі органаў паграничной службы. Уникальное структурное подразделение в составе Минской региональной таможни, которое уже на протяжении 33 лет выполняет задачи, возложенные на него государством и государственным таможенным комитетом. На сегодняшний день уникальное структурное подразделение, которое сочетает в себе проведение операций таможенного контроля, так и отдельных функций органов пограничного контроля. То есть непосредственно на станции Молодечно таможенники осуществляют пограничный контроль в части проверки документов и обеспечения режима пункта пропуска. Достаточно серьезные задачи, с которыми Молодеченский таможенный пост на сегодняшний день успешно справляется. Задача супрацоўнікаў мытні агледзець прыбываючыя чыгуначныя саставы ў пошуках нелегальных пасажыраў, якія спрабуюць пранікнуць альбо пакінуць пункт пропуску, а таксама прадметаў кантрабанды. Нагадаем, у канцы сакавіка супрацоўнікі мытнага поста пры ажыццяўленні пагранкантролю на чыгуначнай станцыі Маладзечна выявілі парушальніка мяжы. Ім аказаўся 27-гадовы грамадзянін ЗША, які перамяшчаўся з Літвы ў адным з пустых вагонаў чыгуначнага саставу Кена Маладзечна. Парушальніка аператыўна затрымала трывожная група мытні сумесна з супрацоўнікамі Маладзечынскага РАУС і ваенізаванай аховы беларускай чыгункі. Адна з галоўных задач мытных органаў – павышэнне транзітнай прывабнасці краіны. Для гэтага рэалізуюцца меры па скарачэнні часу здзяйснення мытных аперацый, у тым ліку звязаных з выпускам тавараў. Ажыццяўляць кантроль аператыўна, якасна і без затрымак – вось задачы, якія сёння паспяхова выконваюць супрацоўнікі Маладзечынскага мытнага поста.